Хвала Христу, усім прывітаннем. З вами ксёндз Олег Малко. Сёння 12 кастрычніка у літургіі касцёла 28 звычайная нядзеля. Запрашаю да прагляду разважання. Дарагія гледачы, Евангелие да сённяшняй нядзелі паказвае, што Езус аздараўляе 10 пракажоных. З іх толькі адзін самарытянін, між іншым іншаземец, негабрэй, вяртаецца падзякаваць Езусу Христу, на што Езус скажуць: «Ідзі, вера твая збавіла цябе». Дарагія браты і сёстры, што паказана гэты евангельскі урывак і ўся літургія гэтай нядзелі? Перш за ўсё тое, што аздараўленне маюць два ўзроўні, две рэчаіснасці. Першае гэта датычыць цела, фізічнага аздараўлення. У дадзеным выпадку Евангелія былі аздароўлены ад праказы, хваробы скуры, а другое датычыць унутраняга аздараўлення, то есть, можна сказаць, духоўнага аздараўлення, аздараўлення душы, нашага сэрца, нашай натуры, то есть, што звязана з нашым збаўленнем. Бо я скажуць: «Ідзі, вера збавіла цябе». То есть ён яшчэ праз гэты жэст вяртання адудзячыць Езусу Христу, то есть аддае належную хвалу таму, каму трэба, Богу, і праз гэта яшчэ атрымоўваць аздараўленне духоўнае, атрымоўваць збаўленне. Вера ратуе чалавека, вера аднаўляе, заахвочвае нас аднаўляць адносіны з Богам, ісці да Бога, аднаўляць адносіны з іншым. І гэта таксама выяўляецца ва ўдзячнасці. Той, хто як аздароўлены самарытянін умее дзякаваць, разумець, хто гэта яму даў, разумець гэтыя дары дадзеныя, дары ласкі дадзеныя Богам, ён аддае належную хвалу. Нават калі мы атрымалі пэўнае аздараўленне праз іншых людзей, звязанае там фізічна, лекары нас вылечылі, то есть нашыя хваробы, але все равно ва ў цэнтры ўсіх справаў ёсць Бог. З яго волі гэта здзяйсняецца, з яго волі мы атрымоўваем аздараўленне таксама фізічнае, не толькі духоўнае. І якраз адной з такіх галоўных тэмаў, лейтматывам усёй літургіі гэтай нядзелі, літургіі слова, з'яўляецца тэма ўдзячнасці. Быць удзячным Богу. Чытанні заахвочваюць нас быць больш удзячным Богу за ўсе дары, якія мы атрымоўваем. Як фізічныя, звязаны з фізічнымі справамі нашымі, але таксама з справамі духоўнымі, ну і толькі такімі, можна так сказаць, жыццёвымі, жыццёва-штодзённымі. І калі мы глядзім на гэтых аздароўленых у сённяшнім Евангелі, мы можам таксама убачыць нашы паводзіны, нашыя матывы нашых паводзінаў. З аднаго боку, самарытянін, чужаземец, негабрэй, які быў далёкі ад навучання Езуса Хрыста, ад навучання евангельскага. Ён адзіны, хто ацаніў гэтую ласку, дадзеную Хрыстом. Іншыя 9 не заўважылі гэтага, як не сказаць, заўважылі сваё аздараўленне, але не звярнулі, скажем так, увагі, не засяродзіліся на тым факце, хто дае гэтае аздараўленне, хто ім даў гэтае аздараўленне, дзеля чаго даў гэтае аздараўленне і гэтак далей. У тым-то і можа, скажем так, праблема, што не заўсёды мы спыняемся і думаем, адкуль гэта, засяроджваем увагу толькі на гэтым дары, гэтай ласкі, як дзіця, пры якому прынеслі падарунак, ён скорей пачынае яго распакоўваць, бавіцца, то і сё. І не разумеюць, не памятаюць, чи іншыя нейкія абставіны, каб сказаць, хто падарыў, часцей бацькам, бабулям, дзякуй. Можа, часамі хто скажа, то есть скажы дзякуй. А як хто-то не падскажыць, я часамі прыеду да брата, племянніку тоже нешта прывязу. І вельмі часта бывает, што брат кажа: «Дзякуй, скажы дзядзі».
То есть, дзіця ўжо засяродзіў увагу на нейкім падарункі. І мы часам таксама на пэўным дары, на пэўнай ласцы засяроджваемся і не звяртаем увагу тое, што трэба падзякаваць. Як святар яшчэ скажу такую справу, то есть наконт просьбаў малітоўных, то есть глядзіце сюда, 1 з 10. Часта здараецца, што людзі прыходзяць папрасіць аб малітве, каб скласці ахвяры Эўхарыстыі, той чи іншай інтэнцыі, звязаны са здароўем, там чалавеку ў бальніцы цяжка хварэць, будзе нейкая аперацыя, то есть каб аб ласцы здароўя, за лекараў, які гэта будуць рабіць, то есть і гэтак далей, гэтак далей. І якраз то класычная сітуацыя сённяшняга Евангелія, не лічыў, не ведаю, але так прыкладна можна сказаць, што таксама нейкі там 10%, 1 з 10, 10% людзей пазней пасля выпіскі, пасля аперацыі, пасля аздараўлення прыходзяць, каб папрасіць: ксёндз, памаліцеся імшу у інтэнцыі падзякі Богу за атрыманае аздараўленне. І там за тых лекараў, которые добра аперацыю зрабілі. Такія выпадкі вельмі рэдкія, таму нічога не мяняецца ад евангельскіх часоў і ў нашыя часы. Дарагія браты і сёстры, што ляжыць у аснове гэтай неўдзячнасці? Чаму мы вельмі часта неўдзячныя таму, каму належыць Богу? Галоўнае месца, напэўна, топ-1 у гэтых справах — гэта чалавечая пыха, якая заставляе чалавека думаць, неправільна уяўляць, што ён абавязаны толькі самому сабе, сваім здольнасцям, свайму спрыту, связям, блату і чаму заўгодна, што ён сам дасягае гэтага, што не Бог там яму даў здароўе, а ягоны спрыт і знаёмствы лекараў, напрыклад, што Бог тут не зусім пры чым. То есть гэта звязана з пыхай, то есть якой шмат у чалавека ў жыцці, у нас з вамі усімі разам взятымі. І таму людзі не адчуваюць патрэбы быць, если я лічу, што я ўсё сам зрабіў, каму дзякую? Толькі сабе, спасіба мне, то есть, а не камусьці іншаму. Сёння людзі шмат неўдзячныя, яшчэ таксама закрануў, можа, такую тему, шмат скардзяцца на сваё жыццё, што ўсё дрэнна, за што тут дзякаваць, і тое дрэнна, і тое дрэнна, і гэта благое. І не мне вам пералічаць і вучыць, на што чалавек скардзіцца. Добра вы ўсе таксама ведаеце. І зразумела, з такім настроем, што ўсё дрэнна, то мы не заўважаем тых ласкаў, таго добра, якое ёсць у нашым жыцці, за што падзякаваць Богу. А гэта справа яшчэ, так узгадаў бы, вельмі заразнае. Это жаленне, крытыканства, нездаровая крытыка, крытыканства ўсяго, што усіх навокал і ўсяго ў свеце. Не так даўно, дарагія браты і сёстры, быў на пэўным мерапрыемстве, дзе выступаў пэўны чалавек, і большасць часу жаліўся на тое ды сёе. Большасць яго прамовы гэта былі нараканні таго ўсяго, што ёсць, там у пэўнай тэме, то есть звязанай, што ўсё дрэнна, ўсё там тое, то есть нейкага такога не пачуў я нейкага ні кроплі, ні пазітыву з гэтай тэмы, то есть на што была прамова. І яшчэ больш сумнае, што, як я сказаў, нараканні заразныя, большасці слухачоў, якія там былі, гэта спадабалася. Спадабаліся нараканні, што ўсё дрэнна, і там не так, і гэта робяць не так, і гэта так. То есть спадабалася. Нам падабаецца нараканне, мы гэта падхватваем, пачынаем таксама гэта наракаць, і за гэтым нараканнем не заўважаем тых добрых рэчаў, за якія трэба Богу падзякаваць. Дарагія браты і сёстры, у кожнай святой імшы, у прэфацыі такой частай імшы гучыць заклік: падзякуем Пану Богу нашаму, на што ўсе ў касцёле вернікі адказваюць: годна гэта і справядліва. Бог варты нашай
падзякі, бо годна гэта і справядліва. Кожная святая імша, кожная эўхарыстыя гэта магчымасць не толькі прасіць, не толькі гэта абавязак нашага ўдзелу, але і магчымасць дзякаваць Богу за ўсё тое, што маем, каб у пакоры прынімаць ягоныя ласкі і дары, адганяць пыху з нашага жыцця, што ў цэнтры ўсіх рэчаў, усіх падзей ёсць Бог, ягоную волю, якую нам трэба распазнаваць, дзякаваць за гэта ўсё, за гэтыя дары, магчымасці, за аздараўленне, дзякаваць у першую чаргу за аздараўленне нашых душаў, за збаўленне нашых душаў, што ён кожны раз праз сакрамэнты споведзі, эўхарыстыі аздараўляюць нашу душу. Будьце ўдзячнымі, дарагія гледачы, удзячныя асабліва тым, хто побач у сям'і, мужу, жонцы, дзецям, бацькам, камусьці яшчэ. Вам дзякуй за прагляд, за падтрымку канала, лайк, падпіску. Усім добрай нядзелі, добрага дня, з Богам. Дзякуй вам. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община Мужчины Святого Иосифа хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!